У свеце адбываюцца вялікія перамены, і іх ініцыятарам з'яўляецца новая адміністрацыя Злучаных Штатаў Амерыкі на чале з Дональдам Трампам. Гэта ўплывае на шмат якія краіны, на іх паводзіны, на іх палітыку, і так ці інакш закранае нават і беларускую палітыку. Дасюль Беларусь дэманстратыўна праводзіла палітыку канфрантацыі з Захадам, асабліва з заходнімі суседнімі краінамі. Але цяпер нешта памянялася. Вось США і Расія пачалі дыялог, і на гэтым тле перад афіцыйным Мінскам устаюць некія выклікі. Ці праводзіць ранейшую палітыку, ці трэба нешта мяняць. І я так разумею, што беларускія ўлады ў пэўным сэнсе ў разгубленасці. Так часто звучало имя Трампа, что вот о чем приходится задумываться, что вот при всех нюансах Трамп вернул в западную политику фактор такого большого самостоятельного лидера. Можно говорить о команде, конечно, вот мы Венса вспомнили, но никто не скажет, что кто-то крутит суфлер Трампу, да, как говорили про Байдена. При этом вне западном мире сильный лидер, он давно это норма. Си Цзиньпин, Владимир Путин, Александр Лукашенко. Вот как, по-вашему, в ближайшем будущем запрос на таких лидеров, он будет возрастать? Калі глядзець афіцыйныя медыі, то там з аднаго боку хваляць Трампа, а з іншага боку зноў паўтараюць вядомую пазіцыю, што ва ўсім дрэнным у свеце вінаваты Злучаныя Штаты, вінаваты англасаксы. Была працягнута тэма вызвалення палітзняволеных, асабліва на нейкіх праўладных тэлеграм-каналах. І афіцыйныя прапагандысты вылучаюць такую версію ці такую лінію, што калі і будзе вызваленне палітзняволеных, то толькі з такой умовай, што ўсе яны павінны пакінуць тэрыторыю Беларусі. То бок у Беларусі апазіцыйныя людзі могуць быць альбо ў цюрме, альбо за межамі краіны. Вось такая логіка. Гэтым тыднем Александр Лукашенко провёл нараду с бизнесовцами. Я просил, чтобы сегодня за столом были успешно работающие предприниматели. Почему? Потому что кто, как не вы, прошедшие, как некоторые говорят, все прелести и ад. Нарада трохі дзіўная, бо вельмі супярэчлівыя тэзісы вылучаў Александр Лукашенко. З аднаго боку ён казаў, што дзяржава будзе падтрымліваць бізнес, а з іншага боку ставіў такія абмежавальныя рамкі, што вось цяпер кіраўнікоў бізнес-структур будуць прызначаць старшыні райвыканкаму. Як гэта будзе выглядаць на практыцы, пакуль не вельмі зразумела. І яшчэ другі тэзіс тое, што замежныя бізнесоўцы, якія ладзяць бізнес на тэрыторыі Беларусі, не павінны вывозіць свой прыбытак за межы Беларусі. А то у нас некоторые, особенно иностранные компании, здесь работают, люди корячатся, не только руководители. Так по-народному давайте поговорим. Зарабатывают деньги, а руководители выводят за границу. Гэта асабліва было важна і паказальна, бо на сустрэчы прысутнічала Тацьяна Кім, самая багатая жанчына Расіі, якая вось пачала свой бізнес у Беларусі, нібыта у індустрыяльным парку Вялікі камень. Ну, некія злыя языкі кажуць, што менавіта дзеля гэтай жанчыны і дзеля таго, каб даць ёй такі меседж, і зладзіў Лукашенко такую нараду. Яшчэ цікавы момант, які звязаны хутчэй з вонкавай палітыкай. З вялікай помпай у Беларусь прыехаў камандуючы лівійскай арміяй фельдмаршал Хафтар. Ну, здавалася б, сапраўды важная асоба, калі не ўлічыць таго, што сёння ў Лівіі няма адзінай дзяржавы, няма адзінага войска, а краіна расколата, раздзелена паміж рознымі групоўкамі, якія паміж сабой вядуць грамадзянскую вайну. І гэты чалавек па прозвішчу Хафтар, які называе сябе фельдмаршалам, узначальвае толькі адну групіроўку і толькі адну частку тэрыторыі Лівіі. Господин президент, подарок. Спасибо.
Приезжайте в любое время к нам. І вось гэта вельмі паказальна, на якія краіны апошнім часам Беларусь арыентуецца. Это краіны найбольш праблемныя, найбольш ізаляваныя, найбольш бедныя, з якімі цяжка знайсці некія магчымыя атрыманні эканамічных дывідэнтаў. Гэта як Паўночная Карэя, М'янма, Афганістан, Сірыя, Ліван. Вось міністр замежных спраў Максім Рыжанкоў недавно наведаў гэтую краіну. Ну і вось візіт лівійскага фельдмаршала ў Менск, з якімі, як афіцыйная Белта паведамляла, абмяркоўвалі гуманітарныя і сацыяльныя праблемы. Это пры тым, што на перамовах з ім, калі Лукашенко вёў перамовы, прысутнічаў міністр абароны і старшыня КДБ. Сапраўды, гэта тыя людзі, якія адказваюць за гуманітарныя і сацыяльныя праблемы. Дзіўная краіна Беларусь.